Вітаю, дружа. Мабыць, для цябе не сакрэт, што калісьці камуністы перайменавалі безліч вуліцаў у гарадах Беларусі. Многія з іх і зараз носяць імёны людзей, не маючых да Беларусі ніякага дачынення, ці маючых такое, што лепш бы ўжо не мелі ніякага. Але ці ведаў ты, што перайменаванні закранулі назвы не толькі вуліцаў, але і цэлых гарадоў? Сёння пагаворым менавіта аб гэтым. Пачнем нашу размову з горада Ігумен. Хутчэй за ўсё, яго гістарычная назва не звязана з праваслаўным духоўным санам, а мае больш старажытнае паходжанне. Але бальшавікам было на гэта, вядома, пляваць. Асацыяцыі з рэлігіяй іх раздражнялі, і горад вырашылі перайменаваць у ліпень, месяц, у якім яны занялі горад падчас радзянска-польскай вайны. Але такую назву ўжо далі вёсцы непадалёк, таму назвалі горад Чэрвень, у гонар той жа падзеі, толькі па старому стылю. Такім чынам, зараз горад мае не толькі не гістарычную, але і недакладную назву. Калі слова «чэрвень» хаця бы проста назва месяцу, то Койданаву пашанцавала яшчэ менш. Недалёка ад гэтага населенага пункта нарадзіўся Фелікс Дзяржынскі. У гонар заснавальніка ЧК горад атрымаў сваю новую назву – Дзяржынск. Прыкладна ў той жа час некалькі беларускіх вёсак атрымалі такую ж назву. Вышэйшая гара Беларусі, Святая, была таксама перайменаваная ў Дзяржынскую, але гэта адбылося значна пазней. У наш сённяшні спіс папала і сталіца нашай краіны. У раннія радзянскія часы ў афіцыйных беларускамоўных дакументах выкарыстоўвалася назва Менск, але ў 1939 годзе Менск быў перайменаваны ў Мінск. Гістарычны жарт тут у тым, што тыя, хто перайменоўваў, відаць, хацелі расейзаваць назву, але форма назвы Мінск у свой час узнікла пад польскім уплывам. У 1991 годзе у беларускі парламент паступіла прапанова вярнуць гораду гістарычнае найменне, але для ўнясення гэтага пытання ў павестку дню галасоў, на жаль, не хапіла. Наступны горад, аб якім сёння пойдзе размова, знаходзіцца каля месца зліцця дзвюх рэк, то бок Прапою. Раней ён так і называўся – Прапойск. Але камуністам назва Прапойск здалася немілагучнай, і населены пункт стаў Слаўгарадам. Ёсць легенда, што ў гонар гораду вырашылі назваць дывізію, а каб яна не была прапойскай, горад перайменавалі. Але дакументаў аб існаванні такой дывізіі няма. Верагодна, назву змянілі, калі вярталі гарадскому пасёлку статус гораду. Варта адзначыць, што не толькі ў сучаснай назве, але і ў сучасным гербе гэтага гораду ёсць расейскі след. На старажытным гербе Прапойску быў якар, а на сучасным храм-помнік у гонар перамогі расейцаў над шведамі. Горад Дрыса таксама быццам бы паказаўся камуністам немілагучным. Яго перайменавалі ў Верхнядзвінск. Атрымалася падобна як з Чэрвенем, які занялі ў ліпені. Справа ў тым, што Дрыса-Верхнядзвінск знаходзіцца ў сярэднім, а не верхнім цячэнні Дзвіны. Але каго гэта хвалявала? Мы пагаварылі аб некаторых беларускіх гарадах, перайменаваных камуністамі, і да гэтага часу не вярнуўшых сабе гістарычныя назвы. Напрыканцы адзначу, што значна больш, чым гарадоў, было перайменавана вёсак і пасёлкаў. І калі змяненне такіх назваў, як Дурычы, Блудзень і Падонкі, зразумець можна, то каму памяшалі Гумнішча, Пастралкі і Антонцава? Да таго ж, значная частка новых назваў носіць чыста прапагандысцкі характар. Прычым назвы гэтыя часта паўтараюцца. Таму зараз мы маем некалькі першамайскаў, Леніна і акцяброў. Так, ёсць і кастрычнік, а ёсць менавіта акцябры і яшчэ пабеды. Вось такая сітуацыя. Да сустрэчы, дружа.